Якія новыя факты сталі вядомыя пра сям'ю Александра Лукашэнкі? Што за бяду ён спрабуе схаваць ад беларусаў, а таксама што кажа падазраваны ў страшным забойстве беларускай дзяўчыны? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Раскрылі сямейную таямніцу Александра Лукашэнкі. Аказалася, што ён ужо паспеў стаць прадзедам. Чарговы нашчадак Лукашэнкі нарадзіўся ў яго ўнучкі Вікторыі. Гэта дачка яго старэйшага сына Віктара. У жніўні 21 года Вікторыя, якой тады было 23 гады, выйшла замуж за свайго былога аднагрупніка Дмітрая Дятлава. Прычым хлопец аказаўся не прадстаўніком сталічнай залатой моладзі і не сынам чыноўніка. Ён родам з Полацка. Там жа жывуць ягоныя бацькі. Тата хлопца дырэктар полацкага прадпрыемства Техполін, якое займаецца вытворчасцю рамонтных хомутоў для труб. Пасля школы Дмітрый паступіў у БДУ на факультэт міжнародных адносін па спецыяльнасці сусветная эканоміка. Падчас вучобы ён і пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай. Іх вяселле святкавалі ў вядомым мінскім рэстаране «Лябяжы». На ім прысутнічала каля 70 гасцей. Быў і сам Александр Лукашенка. Яго фота з маладымі публікаваў тэлеграм-канал «Пул першага». Прычым Вікторыя Лукашенка ў шлюбе змяніла сваё вядомае прозвішча і стала Вікторыяй Дятлавай. Цяпер жа расследавальнікі праекта «Бюро» даведаліся новыя падрабязнасці яе жыцця. Аказалася, што яна працавала пад крылом сваёй сям'і і блізкіх да яе дзеда бізнесменаў. Так, у жніўні 18 года яшчэ студэнткай дзяўчына падпрацоўвала ў кампаніі «Артхаус», якая валодае аднайменнай мастацкай галерэяй у гандлёвым цэнтры «Данамол». Належаў гэты бізнес сербскім братам Багалюбу і Драгаміру Карычам, а дырэктаркай галерэі 17 года з'яўляецца маці Вікторыі Лілія Лукашенка. Пасля з гэтай галерэяй у дзяўчыны былі звязаныя летняя практыка і яшчэ адна працоўная дамова ў студзені 19 года. Пераддыпломную практыку Вікторыя Лукашенка праходзіла ў кампаніі «Рух спорт-менеджмент», якая належыць іншаму кашальку Лукашэнкі Александру Зайцеву, цесна звязанаму з Віктарам Лукашэнкам, бацькам дзяўчыны. Усяго праз 3 месяцы пасля заканчэння універсітэта Вікторыя атрымала пасаду ў медыцынскай клініцы, якая належыць яшчэ аднаму вядомаму каляўладнаму мільянеру, гандляру нафтай і тытунём Алексею Алексіну. У сакавіку 22 года Вікторыя аформіла адпачынак па цяжарнасці і родах, і з ліпеня таго ж года афіцыйна пайшла ў дэкрэт. У дэкрэце Вікторыя прасядзела ўвесь 23 год, а ў лютым 24-га вярнулася на працу. Але цяпер яна пайшла не ў бізнес, а да дыпламатаў. Дзяўчына атрымала пасаду другога сакратара ў Міністэрстве замежных спраў Беларусі. Катастрофа, пра якую маўчыць Лукашенка. У 2020 годзе беларускія ўлады засакрэцілі інфармацыю пра нараджальнасць у Беларусі, але цяпер журналісты партала «Зеркала» пры дапамозе Белпол атрымалі непублічныя справаздачы Міністэрства аховы здароўя за апошнія некалькі гадоў, і сітуацыя атрымліваецца проста жахлівая. Так, напрыклад, з тых дакументаў вынікае, што нараджальнасць у Беларусі прыкметна падала некалькі гадоў запар. У 2020 годзе ў краіне на свет з'явіліся 82 022 дзіцяці, і гэта ўжо было на 6,5% менш, чым годам раней. У 21-м нарадзілася 76 151 дзіця, мінус 7%. У 22-м годзе 67 396 дзяцей, яшчэ мінус 11,5%. Прыблізныя даныя аб тым, колькі дзяцей нарадзілася ў 23-м годзе, раскрывала Міністэрства юстыцыі. Яно пісала, што органамі ЗАГС было зарэгістравана больш за 65 000 нованароджаных, і гэта паказвае, што сітуацыя працягвае пагаршацца. Атрымліваецца страшны рэкорд, бо пачынаючы з 21 года колькасць народжаных дзяцей і паказчык нараджальнасці станавіліся рэкордна нізкімі за ўсю гісторыю статыстычнай справаздачнасці ў Беларусі, то бок з 1950 года. Трагікамедыя з Мінска. Дзяўчына пакінула станоўчы водгук на сумку і разбурыла чужую сям'ю. Мінчанка замовіла ў вядомай сталічнай майстрыхі сумку ручной працы. Вынік дзяўчыне вельмі спадабаўся, і яна напісала пра гэта і нават апублікавала сваё фота з той сумкай, што і сыграла сваю ракавую ролю, бо праз нейкі час дзяўчыне пачаў пісаць раззлаваны мужчына. Ён абяцаў падаць на яе ў суд, бо тая нібыта ўмяшалася ў яго асабістае жыццё. Дзяўчына не магла зразумець, што адбываецца, і чаму незнаёмец ашалеў з яе водгуку на сумачку. А здарылася вось што. Жена данного персонажа, так же, как и я, на мастерицу некую небезызвестную подписана была. И имела удовольствие отзыв мой у нее на странице видеть. И оказалось, что на моей прекрасной фотографии, шикарной, великолепной, есть задний фон. И вот на этом заднем фоне она имела удовольствие наблюдать супруга своего.
с какой-то барышней. Так женщина узнала, что муж ее не в командировке. У шматдзетнай сям'і пасадзілі маму, тату, а цяпер і бабулю. І ўсіх за палітыку. Гаворка ідзе пра сям'ю Лаптановічаў з-пад Пружанаў. Ігара Лаптановіча і яго жонку Юлію судзілі ў 21 годзе па сумна вядомай брэсцкай карагоднай справе. Мужчына атрымаў па ёй 2 гады і 6 месяцаў. Жонцы тады далі 3 гады хатняй хіміі, але на волі яна заставалася нядоўга. Неўзабаве Юлію абвінавацілі ажно па 6 крымінальных артыкулах, сярод якіх садзейнічанне экстрэмізму, паклёп і шмат чаго яшчэ. Жанчыну 9 месяцаў утрымлівалі ў СІЗА, а пасля далі ёй 5 гадоў. У выніку 3 дзяцей пары засталіся на бабулі, маці Юліі. Цяпер жа стала вядома, што сілавікі прыйшлі і па тую бабулю. Яе затрымалі яшчэ ў жніўні і з таго часу утрымліваюць у СІЗА. Немаладую жанчыну абвінавачваюць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці за інтэрв'ю тэлеканалу «Белсад», якое адбылося яшчэ ў 21 годзе. Суд па гэтай справе пачнецца 16 снежня ў Брэсце. А ў Варшаве пачаўся суд па справе аб страшным забойстве беларускай дзяўчыны. У гэтым лютым 25гадовую беларуску Лізу Герцэн знайшлі без прытомнасці ў варотах дома проста ў цэнтры польскай сталіцы. Высветлілася, што дзяўчыну жорстка згвалтавалі і збілі, і праз некалькі дзён яна сканала ў рэанімацыі. Злачынства выклікала шырокі грамадскі рэзананс у Польшчы. У Варшаве нават прайшоў вялікі марш супраць гвалту ў памяць аб забітай. Падазраванага знайшлі даволі хутка. Камера назірання зафіксавала, як мужчына ў балаклаве падбег да дзяўчыны ззаду, прыставіў ёй нож да шыі і ўпіхнуў у вароты. Нападнікам аказаўся 23гадовы хлопец-паляк. Падчас затрымання хлопца паліцыя знайшла ў яго нож і іншыя доказы. Цяпер яго пачалі судзіць, і калі юнака прызнаюць вінаватым, то яму пагражае ад 15 гадоў пазбаўлення волі і да пажыццёвага зняволення. На працэсе стала вядома, што ў яго няма прафесіі, працы і даходаў, а раней ён лячыўся ад нарказалежнасці. На працэсе абвінавачаны прызнаў сваю віну ў згвалтаванні, але сказаў, што намеру забіваць у яго не было. Ён распавёў суду, што павінен быў заплаціць 1600 злотых за кватэру, але не меў на гэта грошай. Таму хлопец вырашыў абкрасці нейкую краму ці бар. У адным з бараў ён убачыў украінцаў і думаў напасці на іх, але ў выніку сутыкнуўся з беларускай, якая і стала ахвярай яго страшных дзеянняў. Вялікі начальнік знайшоўся за кратамі, а дакладней у камеры СІЗА беларускага КДБ. Гаворка ідзе пра дырэктара Белаза Сергея Никифоровича. Ён раптам знік у снежні 23 года, але прапаганда і сілавікі тады маўчалі, а на заводзе рабілі выгляд, што ўсё ў парадку. Журналістам адказвалі, што дырэктар не можа падысці да тэлефона, бо пастаянна заняты. Ён, маўляў, то на нарадзе, то кудысьці адышоў, то ўзяў адпачынак. Цяпер аказалася, што Никифорович сапраўды заняты, але допытамі, бо на самай справе дырэктара аднаго з найбуйнейшых прадпрыемстваў Беларусі арыштавалі ў тым жа снежні і абвінавацілі ў карупцыі. Год ён правёў за кратамі, а цяпер па справе пачаўся суд. Никифоровича вінавацяць у атрыманні хабару ў асабліва буйным памеры, і яму свеціць ад 5 да 15 гадоў калоніі. Таксама на лаве падсудных апынуліся яшчэ двое. Першы гэта Юрый Шустар, які працаваў на Белазе начальнікам бюро пакупнога інструмента, а другі фігурант вельмі нечаканы. Гэта Андрэй Александрович Доронин, і чалавек з такім імём быў намеснікам гендырэктара Белаза да 2017 года, а пасля сеў. Тады Доронина арыштавалі за карупцыю і прысудзілі яму 7,5 гадоў зняволення. Пра далейшы яго лёс нічога не вядома, і гэта цяпер выклікае шмат пытанняў. Атрымліваецца, што Доронин вызваліўся і змог зноў ладкавацца на Белаз? Ці Никифоровича і Шустара абвінавачваюць у карупцыі за той перыяд, калі яны працавалі разам з Дорониным у сярэдзіне 2010-х? Адказаў на гэтыя пытанні пакуль няма. Але затрыманне і жорсткія крымінальныя прысуды на Белазе не рэдкасць. Напрыклад, у канцы 23 года асудзілі іншага намесніка гендырэктара Олега Степука. Яму далі 11 гадоў калоніі. Лукашэнкаўцы паказалі чарговую шпіёнскую гісторыю. У эфіры БТ выйшаў фільм пра дваіх асуджаных – беларуса Дмітрыя Пазнякова і паляка Томаша Бярозу. Пазнякоў працаваў ваенкамам у брэсцкай вайсковай камендатуры. Як сцвярджаецца, падчас паездкі ў Польшчу ён быў завербаваны тамтэйшымі спецслужбамі. Мужчына выконваў іх заданні і, напрыклад, перадаваў дакументы. Таксама ён сустракаўся з польскімі спецслужбістамі падчас выездаў на сямейны адпачынак за мяжу. У выніку за свае паслугі беларус атрымаў ад палякаў каля
каля 60 тысяч даляраў. Калі Пазнякоў вырашыў канчаткова з'ехаць з Беларусі, то папрасіў грошы на арганізацыю пераезду. Яму адправілі па пошце мяккую цацку, у якой былі зашыты 6 тысяч даляраў. Гэта зрабіў якраз Томаш Бяроза, грамадзянін Польшчы, які жыў у Беларусі і працаваў на польскія спецслужбы. У выніку былі арыштаваныя абодва. Бяроза атрымаў 14 гадоў за шпіянаж, а Пазнякову далі за здраду дзяржаве 19 гадоў. Апроч таго, у сюжэце паказалі грамадзяніна Польшчы Ежы Жывалеўскага, які жыў у Гродна і нібыта быў кантрабандыстам. Прычым ён таксама асуджаны за шпіянаж, але ж па іншай гісторыі, падрабязнасці якой пакуль невядомыя. Але з Пазняковым і Бярозам Жывалеўскі ніяк не звязаны, таму, магчыма, гэта проста дэманстрацыя закладнікаў, накіраваная ў першую чаргу не на беларусаў, а на палякаў. Маўляў, вось хто ў нас ёсць, давайце хутчэй гандлявацца. Сумная гісторыя. У пажылой жыхаркі Лёзнінскага раёна пачаліся праблемы з яе сабакам пароды алабай. Гэта вялікая жывёла, вядомая таксама як сярэднеазіяцкая аўчарка. Усё было нармальна да гэтага лета, калі гадаванец раптам пачаў праяўляць агрэсію да сваёй гаспадыні. Справы ішлі ўсё горш, і нядаўна сабака ўвогуле накінуўся на пажылую жанчыну і яе ўкусіў. Гаспадыня была вымушаная пазбавіцца ад гадаванца і звярнулася да мясцовага паляўнічага з просьбай аб дапамозе. Той застрэліў сабаку, чый труп пасля адвезлі да ветэрынараў, каб праверыць на шаленства, але ж слядоў хваробы экспертыза не паказала, і што стала прычынай нечаканай сабачай агрэсіі, так і засталося таямніцай. Але ж адзначым, гэта ўжо не першы выпадак, калі сабакі алабаі нападаюць на людзей. Так, напрыклад, летась у аграгарадку Кавалі Бабруйскага раёна алабай на прывязі загрыз суседку, якая зайшла ў двор. Таксама падобная трагедыя адбылася ў 22 годзе з 66гадовай жанчынай у Ветцы, а яшчэ адна 49гадовым мужчынам у 21 годзе ў Сталовічах. Працягваюцца візіты страшных гасцей у Беларусь. У ноч з 3 на 4 снежня зафіксавана 15 заходаў расійскіх дронаў камікадзе на тэрыторыю нашай краіны. Як піша беларускі гаюн, дроны зноў заляталі з Расіі і рухаліся курсам на Рэчыцу, Васілевічы і Гомель. Дакладна пацверджаны выхад з Беларусі ва ўкраіну 6 з 15, але што здарылася з іншымі, пакуль дакладна невядома. У Беларусі дзяжурная авіяцыя ўначы не падымалася. Свята хлусні. Сёння Лукашенко павіншаваў свой кішэнны цэнтр выбаркам. Гэтай арганізацыі споўнілася 35 гадоў, і вось адна цытата з яго віншавання. Дзякуючы вашым намаганням, выбары ў Беларусі сталі інструментам сапраўднай дэмакратыі. Канец цытаты. Чым на самай справе сталі беларускія выбары, усе мы, на жаль, добра ведаем. Ды і сам Лукашенко любіць пасмяяцца і заявіць, што чыноўнікі тут там дапісваюць яму пару працэнтаў, бо, маўляў, спаборнічаюць, хто лепш выслужыцца. Але гэтае прызнанне ў фальсіфікацыях Лукашэнку не бянтэжаць, а наадварот, весяляць яго і выклікаюць у яго смех. Беларусы расказваюць пра незвычайны спосаб сэканоміць. Аказалася, што многія людзі трошкі дапрацоўваюць прадукты перад аплатай, тыпу, каб не аддаваць грошы за лішняе. Напрыклад, адрываюць галовы крэветкам ці адкручваюць хвосцікі ад гародніны. Праўда, аказалася, што гэта не вельмі легальныя лайфхакі. Юрысты папярэджваюць, што паступаць так нельга, бо да здзяйснення пакупкі любы тавар цалкам належыць краме. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустранимся завтра.